уваходзіць у гульню, гуляе проста вельмі спрашчаючы Ігор Кастроў. Краўцоў, ну і ўсё ж такі 18 нумар чапляецца, удары, мяч у сетцы, лік робіцца 0-2. 0-2 на 118-й хвіліне. Да, з перадачы Максіма Краўцова зараз забівае. Я нават разгубіўся, ну вось не скажу. Без паўтора ўсё ж такі будзе складана сказаць. Да, падтрымка захоўваецца. Пішваць да апошняга. Краўцоў эту перадачу робіць. Ну і вось так. Забівае Леонид Дайнека з перадачы Максима Краўцова. Да, 0-2. 0-2 на